Номер 135. Которым светило свет кромешный перед христиан купите мир, каждый выступает что закинут солнца, ты не можешь быть У імя Айца і Сына і Духа Святога. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. Вітаю ўсіх на гэтай нядзельнай святой Імшы. Дарагія дзеці, сколько ўжо свечак запалена? Две. О, правильно сказали, две по-белорусски. Молодцы. Вот часамі сам застанаўляўся, як гэта вучыць. І сапраўды, перажываем другую нядзелю Адвенту. Ужо не пачатак, ужо ў сярэдзіне мы. Стараемся сапраўды вытрываць у нашых пастановах. Стараемся яшчэ больш наблізіцца да Пана Бога. Стараемся яшчэ больш быць міласэрнымі, адзін да аднаго. Няхай добры Бог благаславіць нам у нашых пастановах. Перапросім Бога за нашы грахі, каб мы годна маглі скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны, міласэрны Божа, учыні, каб зямныя клопаты не перашкаджалі нашаму імкненню ісці насустрач Твайму Сыну, а дар нябеснай мудрасці няхай прывядзе нас да еднасці з Хрыстом, нашым Збаўцам, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Баруха. З кім я надам вопратку свайго смутку і нядолі, апраніся ў прыгажосць славы, дадзеную табе навекі ад Бога. Ахініся плашчом справядлівасці Божай, ускладзі на галаву дыядэму славы спрадвечнай. Бо Бог пакажа тваю прыгажосць усяму, што ёсць пад небам. Імя тваё ў Бога навекі будзе названа, мір справядлівасці і слава пабожнасці. Узніміся, Ерузалем, і стань на вышыні, паглядзі на ўсход і ўбач дзяцей тваіх, сабраных словам святога, ад узыходу сонца аж да захаду, якія радуюцца таму, што Бог успомніў пра іх. Яны выйшлі ад цябе першыя, угнаныя ворагамі, а Бог прывядзе іх да цябе, несучы іх у славе, як на каралеўскім троне. Бо вырашыў Бог панізіць кожную высокую гару і пагоркі адвечныя, засыпаць даліны, зраўняць іх з зямлёю, каб Ізраіль мог бяспечна крочыць у поле Пана, каб лясы і кожнае пахучае дрэва давалі цень Ізраілю на Божы загад. Бог будзе з радасцю весці Ізраіль да святла славы сваёй, з міласэрнасцю і справядлівасцю, якія яму належаць. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Вялікія рэчы ўчыніў Пан для нас. Вялікія рэчы ўчыніў Пан для нас. Калі Пан перамяніў лёс Сіёну, мы былі быццам у сне. Вусны нашы тады былі поўныя смеху, а язык спяваў з радасці. Вялікія рэчы ўчыніў Пан для нас. Тады гаварылі між народамі: «Вялікія рэчы ўчыніў Пан для іх». Змяні наш лёс, о Пане. За ўсіх будзе з радасцю жаць. Хто ідзе і плача, несучы насенне, каб сеяць, вернецца з радасцю, несучы снапы свае. Вялікія рэчы чыніў Пан для нас. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Філіпянаў. Браты, заўсёды кожную малітву за ўсіх вас з радасцю ўзношу, за ваш удзел у абвяшчанні Евангелля з першага дня аж дагэтуль. Упэўнены, што той, хто пачаў у вас добрую справу, закончыць яе да дня Езуса Хрыста. Бог мой сведка, што я люблю ўсіх вас любоўю Езуса Хрыста. І малюся за тое, каб любоў ваша яшчэ больш узрастала у пазнанні і ва ўсякім адчуванні, каб вы пазнавалі лепшае, каб вы былі справядлівымі і беззаганнымі ў дзень Хрыста, напоўненымі пладамі справядлівасці праз Езуса Хрыста, на славу і хвалу Божую. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, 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 Алілуя. Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі Яму, і кожнае цела ўбачыць Божае збаўленне. Алілуя, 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 Алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У 15-ы год панавання Тыберыя Цэзара, калі Понцій Пілат панаваў у Юдэі, а Ірад быў тэтрархам у Галілеі, Філіп, брат ягоны, тэтрархам у Ітурэі і Траханіцкім краі, а Лізанія тэтрархам у Абіленах, пры першасвятарах Анне і Каяфе было скіравана Слова Божае да Яна, сына Захарыі, у пустыні. І ён абходзіў усе ваколіцы Іардана і прапаведаваў хрост пакаяння для адпушчэння грахоў, як напісана ў кнізе прамоў прарока Ісаі. Голас таго, хто кліча ў пустыні: «Падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце сцежкі Яму». Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гара і пагорак панізіцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, і ланцугі гор далінаю, і ўбачыць кожнае цела Божае збаўленне. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Цікавае сёння Слова Божае. Бо на пачатак прагучалі такія імёны, якіх я сам нават на памяць не памятаю. Як бы можна так сказаць, Езус на пачатак нас уводзіць на такую лекцыю гісторыі, каб паказаць, што ўсё тое, што адбывалася, гэта ўсё навучанне, яно было канкрэтна скіраванае. У канкрэтны час, да канкрэтных людзей, да канкрэтных нас. І таксама сёння звяртаецца Езус асаблівымі да нас словамі. Сёння перадусім чуем у Евангелію такія словы, што Бог скіраваў Слова Божае да Яна, які быў у пустыні. Падчас кожнай святой імшы чуем якосьці канкрэтнае слова. Ведаем, што яно патрэбнае, каб штосьці змяніць, але сёння хацеў бы звярнуць увагу на одно вельмі важнае слово, менавіта «пустыня». Гэта слово вельмі часта спатыкаецца, калі мы перажываем перадусім у час Адвенту, Вялікага посту, якісьці рэкалекцыі, кажуць, што трэба выйсці на гэтую пустыню. Але думаеце, на пустыні так лёгка? Но не так лёгка. Бо каб пабываць на пустыні, можа, хтосьці быў, то трэба трошку і прыгатавацца, каб на ёй быць, каб папросту перадусім пражыць. І як вы думаеце, дзеці, што самае неабходнае на пустыні? Вада, вельмі добра. Поэтому узяў сёння вадзічкі. Вада нам сёння будзе неабходная. Як думаеце, на дзень хватит? Я чытаў, што ў пустыні, каб дзень вытрываць, трэба 6 літраў вады. Но тут толькі полтора не хватит. Ну, на одну третью дня. Што яшчэ трэба? Что? Солнцезащитные очки, кто-то сказал. Ну, патрэбна, мне такие ратуюць. Что яшчэ? Панамка, кто-то сказал, так? Панамка, вельмі добра, поэтому узяў панамку. Якая была, такую взял. Ну, нормально. Хай вода будзе прикрываться. А ведаеце, чаму панамку? Бо як кепка, ну то яна до конца не дапамагае. Бо на пустыні сонца з усіх сторон светіць, і поэтому трэба добра так приготовиться. Далей, што яшчэ трэба? Что? Крем от загара. Тоже вельмі добра сказалі. Але крем от загара до конца і не патрэбны. Бо нам выдаецца, што ў пустыні гарачо, то можна у кароткай маечцы, у шорціках, тык-тык-тык-тык. А не. Трэба, наоборот, быць адзетым, як я цяпер. У доўгіх, каб усё было схавана, каб сонечныя прамені попросту не ішлі, каб попросту не апаліцца. Ну і што яшчэ трэба? Что? Не чую? Еда. Ну, это тоже. Ну, я и так неплохо выглядаю, поэтому мне воды хватит. Яшчэ добрыя ботинки трэба. Бо нам тоже выдаецца, што як пясочак, то можно босячком красиво идти. А нет, в пустыне-то есть песочно, а есть и каменистые. Поэтому тоже вельмі так не атрымаецца. А яшчэ калі пясок гарачы, то таксама трэба мець асаблівае попросту прыгатаванне. І сёння так прыгожа прарок Барух у першым чытанні напісаў, што сапраўды трэба апрануцца вельмі добра, але таксама у духоўным значэнні, каб перажыць Адвент. Бо каб мы не адзелі ў пустыні ані панамку, не ўзялі б вады, не адзеліся як трэба, то што? Потом бы ў больніцы ляжалі невядома сколько, якісьці былі для нас якісьці цяжкасці. І таксама наше жыццё такое пэўная пустыня. І Адвент становіцца такім часам, каб добра падрыхтавацца. І поэтому сапраўды ў Адвенце трошку трэба звярнуць увагу на некаторыя рэчы. Ведаеце, перадусім трэба звярнуць, чи я хоць трошку малюся больш. Ёсць спецыяльная святая імша ранняя. Дзеці такія довольные с утра, выспанные, радуются, так ксяндза слухаюць. Даже вовремя устают, как трэба на імшы. Это хороший знак, что не спят. Далей, трэба прысвяціць час, там, можа, штосьці дапамагчы. Дзеці кажуць такую пастанову, што маме і папу увесь час буду дапамагаць. Да я веру вам, молодцы, что так чыніце, что дапамагаеце. Некаторыя кажуць, што лепей вучыцца буду. Молодцы, прыносьце дзённік 25-го, будем проверять, что там за четверть вышло. Все попросту павінна праяўляцца ў гэтым штодзённым жыцці. Таксама, ведаеце, як гэтая вада, без вады цяжка на пустыні, бо як прачытаў, што без вады чалавек можа абысціся 7 дзён, а на пустыні толькі 3 дні, то і для чалавека, праўдзівага хрысціяніна, Без Эўхарыстыі цяжка жыць. І поэтому прыходзім на святую Імшу, каб прыняць Езуса ў наша сэрца. Это попросту неабходна, каб нам жыць сапраўды па-хрысціянскаму у поўні. Далей яшчэ забыўся одну штуку, але нам таксама на пустыні патрэбны компас, каб не заблудзіцца. Тое, што я компаса не маю, добра, што ёсць мабільнік. То гэта там компас заўсёды. І ведаеце, адкрыў я гэты мабільнік сёння з раніцы ў касцёле, думаю: «Пане Езу, дазволь, каб на тебе паказваў север». Но не выйшла. Север паказвае поўнач у іншы бок. Я так стаў на амбонцы і думаю: «Дзе ж ты, север, паказваеш?» І паказвае туда. Думаю, чаму туды? А ведаеце чаму? Ну, бо мы прыйшлі да Езуса, напоўніліся Божай любоўю. А куды мы пойдзем? Там дзверы. Пойдзем у свет, каб гэтай любоўю Божай дзяліцца, каб гэтай радасцю Езуса. І адвент менавіта такі час, каб дзяліцца Панам Богам. Але трэба яго слухаць, бо Слова Божае дае нам найлепшы кірунак у жыцці. І поэтому, наконец, расскажу апавяданне, як пэўнага разу малілася трох мнікаў. Так маліліся добра, што ў пэўным часе прыйшоў да іх д'ябал. І кажа: «Слухайце, нешта вы так слаба моліцеся, бо вас Бог не выслухоўвае». Так монахи здзівіліся, і кажа д'ябал: «То я вам вспомню что-нибудь с прошлого, что доброе останется для вас у будучыні. Что вы думаете, что для вас самое найлепшае?» Один монах, які быў такі заўзяты, трошчыўся аб людзей, кажа: «Ну, я бы хіба ў прошлым сказаў бы табе, каб ты не даваў яблыка Адаме і Еве, каб усе мы былі шчаслівыя, жылі ў раю». Другі быў такім міласэрным чалавекам, кажа, паглядзеў на д'ябла з міласэрнасцю і кажа: «Ну, а я бы попросту попросил, каб твоё сэрца не змянялася, каб ты далей любіў Пана Бога, каб ты далей быў у небе». А трэці мніх стаў на калені і стаў маліцца. І ў гэтым моманце д'ябал з крыкамі уцёк. Гэтыя дваіх мніхаў здзівіліся і кажуць: «А чаму ж ты так учыніў?» А трэці мніх так мудра сказаў: «Па-першае, з ворагамі не дыскутуецца. Па-другое, прошлое, сённяшняе і будучыня належыць да Бога, і толькі па-трэцяе, Бог можа змяніць свет». І поэтому сапраўды, няхай кожную нашу хвіліну жыцця і ўсё, што маем, аддамо Пану Богу, бо сапраўды ад Яго залежыць наша жыццё. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Чакаючы прыйсця Збавіцеля нашага Езуса Хрыста, просім Бога аб міласэрнасці для ўсіх людзей. Молімся за ўсіх, хто належыць да супольнасці Святога Касцёла, каб мы ахвотна слухалі Божае Слова і выконвалі яго. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Святога Айца, каб яго апостальскія падарожжа набліжалі чалавецтва да Бога, ядналі ўсе народы братняй любоўю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто адвярнуўся ад Бога, каб адкрылі сваё сэрца на Божую ласку. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, настаўнікаў, выхавацеляў, каб указвалі сваім выхаванцам праўдзівую дарогу жыцця і вялі іх да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх дзяцей, каб іх права на жыццё было прызнана усімі людзьмі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы заўсёды крочылі шляхам вернасці Божым запаведзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Учыні, просім Цябе, міласэрны Божа, каб усе людзі падрыхтавалі свае сэрцы для прыняцця таямніцы нараджэння Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амэн. Нумар 130. Jezu, pamiętaj, ja czekаю, wiele czuję, prosi mnie Bóg. Zjebania niebesnych, Boga pytaje, sercem z Maryja, mam cudowny. A Табе сумуюць людзі, о, прыйдзі, уцешы нас. Мы любім Цябе ўсе будзем, о, прыйдзі нас там, твой час. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру спрыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, дазволь улагодзіць Цябе нашымі пакорнымі малітвамі і ахвярамі. А паколькі не хапае заслугаў нашых, дапамажы нам сваёй міласэрнаю ласкай, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён і зноў прыйдзе у ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Пан Бог усемагутны, неба і зямля, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, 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 на вышынях, благаслаўлёны, благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна, Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Бог так полюбіў нас, што спаслаў нам як Збавіцеля свайго адзінароднага Сына. Таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, змілуйся над намі, змілуйся над намі. Баранак Божы, які бярэш грахі свету, адары нас супакоем, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варта, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Ратуй народ, што ўсё згубіў, што на выгнанні слёзы лье. Прымай нам свой народ зацягнуты. Прыйдзі, нябеснае святло, маім праменем знікне зло. Тваю прамудрасць дай пазнаць і вечна ў Табе трываць. Прыйдзі, прыйдзі, Эммануэль, на свой народ зацягнуты. Эммануэль, ратуй народ, што згубіў. Номер 134. Окна свету завітай, нам з'яўленне пачытай, хай змяніцца зямля, Хрысту Божага дзіця, прынясе яму братам, а краіну дуракам, Бога цела захацеў, то дулоня захацеў, а на ноцы родиться, захавана чысціня, мы штандары перамог, у святыні Господу, хай спакою прийде королевская чысціня, Бога правды мудрага, Обманать свой коли ти Отцу Твою, Отцу Богу Адаму, Веры наши умоли, Исполнение подаруй, Сяют ясным продаре, Небо новый свет наш свет, Пане нас не нашим век, веры нашей ради, Христе свету голода, Душу воскресе нам и дари Отец святый, От слава души красы. Молимся. Боже наш Ойча, які корміш нас пасілкам духоўным, пакорна просім Цябе, праз удзел у гэтай таямніцы навучы нас мудра цаніць каштоўнасці зямныя і любіць каштоўнасці вечныя. Праз Хрыста Пана нашага. Аб'явы душпастырскія, другая нядзеля Адвэнту. Заўтра, 6 снежня, у панядзелак, успамін самага вядомага ў свеце біскупа святога Мікалая. 7 снежня, у аўторак, успамін святога Амброзія, біскупа і доктара Касцёла. 8 снежня, у сераду, урачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. У гэты дзень усе вернікі маюць абавязак удзельнічаць у святой імшы і ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Кожны дзень адпраўляецца навенна перад гэтай урачыстасцю. Святыя імшы будуць у 6:45 з раніцы і ў 19. 10 снежня, у пятніцу, успамін Маці Божай Ларэтанскай. Святыя імшы раратныя ў нашай парафіі адбываюцца наступным чынам. У панядзелак у 6:45 раніцы, у сераду ў 6:45 раніцы, у чацвер у 19, для тых, хто не можа ў іншыя дні, або паспаць любіць, у суботу у 8 гадзін раніцы. Сардэчна заахвочваем усіх, асаблівым чынам дзяцей і моладзь, да чыннага ўдзелу ў гэтых святых імшах. Можна набываць акладкі на вігілійны стол, ахвяры за іх будуць прызначаныя на будову. 19 снежня, у чацвёртую нядзелю Адвэнту, у нашай парафіі адбудзецца традыцыйны парафіяльны вігілійны кірмаш. Заахвочваем да чыннага ўдзелу, можна штосьці зрабіць прыгожае, ёсць яшчэ час, поэтому заранее уговорим, і ўсё гэта пойдзе даткі на будову нашага санктуарыя. У суботу, 11 снежня, у Мінскай архікатэдры адбудзецца начное чуванне моладзі нашай архідыяцэзіі. Пачатак рэгістрацыі ў 21:30. Запрашаю нашу моладзь прыняць удзел у чуванні. Ахвотныя, звярніцеся да мяне ў закрыстыю, каб запісацца і каб дамовіцца ўжо дакладней. Звяртаемся з вялікай просьбай запісваць хворых, каб яны маглі поўна і годна перажыць надыходзячыя святы. Таксама заахвочваю, каб не адкладаць споведзь на апошнія дні. Кожны дзень за паўгадзіны перад святой імшой можна паспавядацца. Можна прыносіць да 12 снежня ўключна на Карытас рэчы і прадукты харчавання з доўгатэрміновым часам дзейнасці. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакрамэнце у інтэнцыі нашай радзімы будзе адбывацца наступным чынам. Аўторак, пятніца, субота і нядзеля з 14 до 19 гадзіны, панядзелак, сераду і чацвер з 14 до 20:30. На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца, дзень малітваў да святога Арханёла Міхала. Нашы епіскупы заахвочваюць нас да чыннага ўдзелу ў сінодзе, аб якім, напэўна, чулі, бо быў чытаны ліст. На старонцы Католік 2 ёсць спецыяльная рубрыка «Сінод», дзе ёсць да пабрання анкета, да якой заахвочваю, каб яе выпаўніць і выслаць, там ужо напісана поўная інфармацыя, куды, як і як гэта чыніцца. Поэтому, напэўна, кожнаму з нас залежыць, каб сапраўды касцёл развіваўся, ішоў у добрым кірунку, поэтому заахвочваю да чыннага ўдзелу. Дзякуем за ахвяраванне, складзенае на будову, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, а таксама тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае і нарадзіў дзяцей. Памолімся за дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай Ружанцовай. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Ну і традыцыйна на канец. Хто ў гэтым годзе на санках ездзіў? О, кто-то ездил, ведаеце, бо я давно не ездил, то прокатишь меня потом. Добра. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Святы Божа, святы моцны, святы ўсемагутны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны, заразы, барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Анёл Божы як абвесціў Дзеве Марыі: «Народзіш Сына Божага, Езус будзе імя Яго». Анёл Божы так абвесціў Дзеве Марыі: «Народзіш Сына Божага, Езус будзе імя Яго». Езус жа Божа маё прыналежыць Госпаду Богу. Божая воля хай споўніцца паводле слова Твайго. Анёл Божы так абвесціў Дзеве Марыі: «Народзіш Сына Божага, Езус будзе імя Яго». Анёл Божы так абвесціў Дзеве Марыі: «Народзіш Сына Божага, Езус будзе імя Яго». Радуйся, будзе цёплы паўлані Дзевы Марыі, Прыйдзе Анёл Божы так абвесціў Дзеве Марыі: «Народзіш Сына Божага, Езус будзе імя Яго». Анёл Божы так абвесціў Дзеве Марыі: «Народзіш Сына Божага, Езус будзе імя Яго». Назавецца Эмануэль. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Няхай будзе пахвалёны Найсвяцейшы Сакрамант, праўдзівае Цела і Кроў Пана нашага Езуса Хрыста.